гадоў прашло з таго часу, як нашы продкі вызвалілі Беларусь ад фашысцкай навалы. Але свет і сёння небяспечны, і мы павінны быць падрыхтаванымі да абароны нашай радзімы. У нашай краіне шмат людзей, якія сумленна выконваюць свой абавязак, якія сваёй адданай працай заслужылі самыя цёплыя словы падзякі. Шановныя сябры, давайте разам з вами павітаем удзельнікаў святочнага шэсця, каб разам уславіць вялікае свята.